Вітаю сябры, у гэтым відэа будзе пераказ п'есы Каятана Марашэўскага, якая называецца проста камедыя. Твор быў напісаны ў 1787 годзе, аднак упершыню публікаваны толькі ў 1911. П'еса двухмоўная, два персанажы, селянін Дзёмка і яўрэй Карчмар гавораць па-беларуску, астатнія па-польску. Пачынаецца камедыя з маналога селяніна Дзёмкі, і ён скардзіцца на сваё гаротнае жыццё. Цэлымі днямі ён адзін працуе, няма каму дапамагчы. Жонкі слабая работніца, цюкне некалькі разоў тапаром, і то сядзе, то ляжа, а неўзабаве і дадому пойдзе, ежу гатаваць, дзяцей карміць. А іншы раз па дарозе дамоў і ў карчму загляне. Не раз Дзёмку расказвалі, што яго жонка п'яная пад лаўкай валяецца. Сын у Дзёмкі ім таксама не памочнік, так выйшла, што калекам стаў. Вось і даводзіцца Дзёмку аднаму ў поце працаваць. І хто вінаваты ў гэтым? Напэўна, Адам? Бо навошта ён той яблык з дрэва сарваў? Вось не саграшыў бы тады Адам, і ва ўсіх людзей зараз было б райскае жыццё. Вось каб Дзёмка быў на месцы Адама, то ён ні завошта б не стаў чапаць той яблык. З'яўляецца Карчмар, які называецца ў п'есе жыт, і пачынае патрабаваць, каб селянін яму грошы вярнуў, тыя, што за гарэлку вінен. Дзёмка адмахваецца, адыдзі, кажа, вярну калі-небудзь, няма цяпер. Жыт заўважае, ну і свіння ты, што не аддаеш. Яны некаторы час спрачаюцца, а затым жыт здзірае з галавы ў селяніна шапку. Гаворыць, цяпер ты мяне пашукай, я ўжо і так за табой нахадзіўся. Але Дзёмка адбірае сваю шапку і здзірае з жыда плашч, папярэджвае, што верне вопратку толькі тады, калі Карчмар яму доўг даруе. І селянін адпраўляе жыда да чорта. Успомнілі д'ябла, і ён тут як тут, з'явіўся ў вобліку незнаёмага пана. Дзёмка гэтаму пану пачаў скардзіцца на сваю долю. Тады чорт сказаў яму, дык хіба ў гэтым Адам вінаваты, што ты яго так часта ўспамінаеш? І калі пан назваў імя селяніна, Дзёмка падазрона паглядзеў на яго і запытаўся, а чаму гэта пан такі чорны, як чорт? Пан адказаў, што і Дзёмка, між іншым, таксама часта чорным бывае. Проста ён глядзіць на сябе не так, як належыць, а трэба глядзець не толькі знешнім зрокам, але і ўнутраным. Ну, калі ты, пан, такі мудры, адказаў Дзёмка, то парадзь мне тады, як багатым стаць, бо я так шмат працую, а як не меў нічога, так і не маю. І Дзёмка зноў успомніў пра Адама. А чорт адказаў, да нічым не лепшы ты за Адама. І тады чорт прапанаваў Дзёмку выпрабаванне. Цікава, ці зможа той на працягу адной гадзіны ні слоўца не прамовіць. Ды лёгка, пагадзіўся Дзёмка. А што мне за гэта будзе? І чорт паабяцаў даць 100 рублёў, а можа і 200, і 300. Дзёмка ў сваю чаргу сказаў, што калі прайграем, то стане падданым пана. І толькі пасля Дзёмка даведаўся, што пайшоў у заклад з самім д'яблам. Сведкам таго, як Дзёмка заключыў дамову з чортам, стаў жыт. Выпрабаванне пачынаецца, і селянін бачыць 3 хлопчыкаў, якія стаяць і разважаюць, як жа ім на неба да Бога падняцца. І адзін з хлопчыкаў гаворыць, ну, пачакаем, напэўна, Бог прыдумае спосаб. І тут з неба спускаецца лесвіца. І хлопчыкі не могуць зразумець, як жа ім падняцца па гэтай лесвіцы. Спрабуюць узлазіць, кранаючыся да яе толькі нагамі альбо толькі рукамі. Урэшце Дзёмка не вытрымлівае і падказвае гэтым някемлівым хлопчыкам, як трэба ўзбірацца па лесвіцы, каб яна не завальвалася. Ён ступае на лесвіцу адной нагой і тут жа падае долу, таму што лесвіца пачынае падымацца ўгару. Калі з'яўляецца чорт, Дзёмка пачынае яго угаворваць, каб даў яму яшчэ адзін шанс. І д'ябл пагаджаецца. Пакуль не прабіла гадзіна новых выпрабавання, да Дзёмкі падыходзіць жыт і пытаецца, ці не разбагацеў той. Карчмар усё ж спадзяецца, што селянін верне яму грошы за гарэлку. Але Дзёмка адказвае, чорт табе за мяне заплаціць. А вось і ён, напэўна, з грашыма ідзе. І жыт, які да смерці баіцца чорта, адразу ж уцякае. А чорт прыйшоў, каб папярэдзіць Дзёмку, што другі раз яму ўжо не даруе, бо нават Адам саграшыў толькі адзін раз, а ўсё жыццё пакутаваў. І пасля яго ўвесь род людскі пакутаваў. Дзёмка абяцае, што цяпер жа ён дакладна будзе маўчаць. Але выканаць абяцанне ў яго зноў не атрымліваецца. Гэтым разам, калі распачынаецца выпрабаванне, Дзёмка бачыць 3 братоў, якія стаяць перад скарбніцай і ўспамінаюць свайго памерлага бацьку. У нейкі момант браты заўважаюць Дзёмку і пытаюцца ў яго, хто ён такі. Але Дзёмка маўчыць, трымаецца. Тады браты вырашаюць не зважаць на гэтага нямога чалавека і вяртаюцца да сваёй справы. А ім трэба было пранікнуць у скарбніцу. Але хутка выявілася, што праз вузкія дзверы
прайсці ніводзін з іх не можа. І ў выніку Дзёмка доўга назірае за спробамі братоў пралезці праз вузкія дзверы туды, дзе схаваны бацькоўскі скарб. Дурні вы, хоць і паны, урэшце прамаўляе селянін і падказвае братам, што прайсці праз вузкія дзверы можна толькі бокам. Браты дзякуюць селяніну за падказку, а потым з'яўляецца чорт, і селянін спрабуе ашукаць д'ябла. Робіць выгляд, што за ўвесь гэты час ён ні слоўца не сказаў. Аднак чорт паклікаў братоў, і тыя, вядома ж, пацвердзілі, што Дзёмка з імі размаўляў. «Во жа няўдзячныя, а я ім дапамог», – падумаў селянін і пачаў зноў прасіць чорта, каб той дараваў яму яшчэ раз. І д'ябал пагадзіўся. Затым селянін паклікаў карчмара, і жыд пачаставаў Дзёмку гарэлкай, бо думаў, што той выйграў грошы. Дзёмка паабяцаў падзяліцца з карчмаром, можа нават палову ад выйгранай сумы аддаць, калі той паабяцае рэгулярна частаваць яго гарэлкай. Вось толькі ёсць адна праблемка. Чорт грошы прайграў, аднак аддаваць адмаўляецца. «Ты ж бачыў, як мы дамаўляліся. Будзь сведкам, прыйдзі сюды праз гадзіну», – звярнуўся селянін да карчмара. І вось распачынаецца выпрабаванне ў апошні трэці раз. Дзёмка бачыць нейкага вандроўніка. У п'есе гэты персанаж называецца пакутнік. Вандроўнік ідзе, узносячы малітвы да неба, і раптам ён наступае на дудку. І вандроўнік вельмі спужаўся, бо думаў, што гэта гадзюка. І потым пакутнік некаторы час змагаецца з уяўнай гадзюкай, пакуль Дзёмка не гаворыць яму: «І чаго ж ты баішся? Хіба ты не бачыш, што гэта дудка?» Дзёмка падымае з зямлі дудку і пачынае умела на ёй граць. Затым з'яўляецца чорт, і Дзёмка зноў спрабуе угаварыць д'ябла дараваць яму яшчэ раз. Хіба можна было не дапамагчы гэтаму небараку, які дудку з гадзюкай пераблытаў? Удзячны пакутнік таксама заступаецца за селяніна, але аддаць сваю душу д'яблу дзеля таго, каб выратаваць Дзёмку, ён усё ж адмаўляецца. Затым Дзёмка спрабуе усунуць д'яблу замест сябе жыда, але карчмар, як толькі пачынае разумець, да чаго ідзе, спяшаецца ўцячы. І завяршаецца п'еса тым, што чорт цягне за сабой селяніна ў пекла. Сюжэт просты, але камедыя Каятана Марашэўскага даволі цікава чытаецца і сёння. Увогуле Дзёмка неадназначны персанаж. З аднаго боку ён выклікае спагаду, бо вымушаны цяжка працаваць, цярпець здзекі ад паноў, жыць у галечы і прыніжэнні, а з іншага боку ён і сам не губляе моманту паздзекавацца з каго-небудзь. Абражае яўрэя карчмара, марыць пра тое, што калі разбагацее, прымусіць свайго суседа кланяцца яму. І ўлічваючы гэтыя не вельмі прывабныя рысы характару, якія ўласцівы Дзёмку, цікава, што некаторыя літаратуразнаўцы лічаць, што у змаганні з чортам Дзёмка ўсё ж такі перамог. Тлумачыцца гэта тым, што Дзёмка кіраваўся нібыта высакароднымі памкненнямі дапамагчы. Каб вызначыцца са сваім стаўленнем да гэтага персанажа, раю прачытаць камедыю Каятана Марашэўскага поўнасцю. Як заўжды, прызываю ставіць падабайкі, пакідаць каментарыі пад відэа, бо гэта важна для распаўсюджвання беларускамоўнага кантэнта.